Вітаю вас, мои сябры! Сёння продолжаем читание зимовых казак. И называется наша сённяшняя казка «Ледзяны лебедь». Написала яе беларуская пісьменніца Тацяна Дамаронак і змешчана яна ў зборніку «Добрыя справы». За окном гуляла завіруха. Ветер намятаў снежныя гурбы вышэй анютчынага росту. А калі яна з матуляй ішла з садка да хаты, то ледзяная завіруха балюча кусала яе за шчочкі, носік і падбародак. Дзяўчынка ахутвала іх цёплым шалікам, аднак злая завіруха не шкадавала яе прыгожых вачэй і сыпала сняжок прама на векі. І вось ужо Анютка ў хаце адаграваецца гарбатай з лімонам. А за акном усё яшчэ лётае завіруха і спявае свае любімыя песні. Толькі дзяўчынцы няма ад іх ніякай радасці. Ды і настрой у дзяўчынкі зусім невясёлы, таму што яна ведае, як дрэнна цяпер на возеры беламу лебедзю. Бессардэчная завіруха толькі адным дакрананнем чарадзейнай палачкі пераўтварыла яго ў ледзянога. Небарака ўжо нікуды не зможа паляцець. Крылы, доўгая шыйка і нават вострая дзюбка лебедзя сталі ледзянымі. А завіруха пішчыць і свішча ад радасці, лётаючы вакол свайго прыгожага, быццам зробленага з ледзянога хрусталю нявольніка. «Я так хачу, каб белы лебедь адтаў і зноў стаў жывым», – марыла Анютка. «Як жа мне яго выратаваць? Што зрабіць, каб ён збавіўся ад злой завірухі і адляцеў у вырай?» І тут дзяўчынка прыгадала пра сваю музычную шкатулачку з чарадзейным сакрэтам. Яна пабегла ў пакой. Шкатулачка па-ранейшаму стаяла на паліцы. Мабыць, у дзяўчынкі была вось менавіта такая шкатулачка, як у мяне ў руках. Чароўная шкатулачка, якая выконвае жаданні. Анютка зірнула на залатую птушачку, намаляваную на вечцы шкатулачкі, і прамовіла: «Моя дарагая музычная шкатулачка, калі ласка, адагрэй лебедзя, якога замарозіла злая завіруха, і няхай ён адляціць у вырай». Затым дзяўчынка ўзяла шкатулачку і пабегла ратаваць няшчаснага лебедзя. Завіруха палохала яе, шчапала за шчочкі, за носік, падбародак, марозіла ручкі, імкнучыся адабраць чарадзейную шкатулачку. Але Анютка моцна прыціскала да сябе свой скарб. Дабраўшыся да возера, яна ўбачыла застылага ад холаду белага лебедзя. І тады Анютка хуценька прачыніла вечка чарадзейнай шкатулачкі. У тое ж імгненне скрыпучы і злы голас завірухі раптам заціх. А ў шкатулачцы заспявалі, заціўкалі, зазвенелі звонкія і пяшчотныя птушыныя галасы. Лебедь адразу ж пачуў спевы чарадзейных птушачак, радасна страпянуўся, выцягнуў доўгую шыйку, расправіў крылы і адтаяў. Потым ён узмахнуў сваімі вялікімі белымі крыламі і паляцеў. Вось такая цудоўная ілюстрацыя ў гэтай казцы. Лебедь і дзяўчынка са сваёй шкатулачкай чарадзейнай. Анютка доўга з пяшчотай глядзела ўслед прыгожай белай птушцы і ўсміхалася. А лебедь, адлятаючы на поўдзень, пракрычаў ёй радасна і гучна на сваёй птушынай мове: «Дзякую табе, добрая дзяўчынка, ты выратавала мяне ад смерці». Неўзабаве вечка шкатулачкі зачынілася, змоўклі птушыныя галасы, зноў заспявала халодная завіруха. Анютка нацягнула шалік на носік, мацней прыціснула да сябе чарадзейную шкатулачку і хуценька пабегла назад,
у сваю цёплую і утульную хату. Вось такая добрая казка аб тым, як узаемадапамога, дапамога тым, каму цяжка, у гэтым жыцці вельмі, вельмі важная. І няхай заўсёды у вашых сэрцах, сябры, жывуць спагада, дабрыня, міласэрнасць. З гэтымі якасцямі чалавеку жывецца на свеце і лягчэй, і цікавей. Я з вамі развітваюся і чакаю вас у наступны раз на маёй навагодняй канапе. Да новых сустрэч, да новых казак. Канал «Казкі на канапе». Да пабачэння.